Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, зараз да важных падзеяў. У мяне ў руках, ось бачыце, такі выдатны часопіс Metal Hammer, але я вам не Озі хочу показаць фоточку, а там не Озі. А там не Озі, да? Ну вот бачыце, што бывае. Ўсё адно, таму што вся моя ўвага была вось на гэта фото. І менавіта гэтыя людзі зараз знаходзяцца, не ўсе, но палова з іх знаходіцца у нас у студыі. Гэта музыкі гурта Дымна Лотва, Кацярына Манкевіч, прывітанне, Кацярына, і Евген Черкасов. Прывітанне, Евген. Вітаю. Нагодаў шмат для того, каб нам сустрэцца. Ну вот гэтыя людзі умеюць трымаць інтрыгу, умеюць ствараць інфанагоды, увогуле умеюць працаваць, таму што выдаюць на гара столькі, што не паспяваем за ўсім сачыць. З чаго пачнем, Кацярына? Мы не паспяваем рассылаць прэс-рэлізы, таму мы просто забілі. Напэўна, мне здаецца, з беларускіх медыа толькі да цябе напісала. Мне здаецца, пачнем. Ну, самае свежае, гэта ладдзя роспачы, самае актуальнае. Ладдзя роспачы, у дадзеным выпадку Караткевіча, але не зусім. Ну, дакладней, у дадзеным выпадку па Караткевічу, таму што Дымна Лотва запісала песню і зняла кліп, і што і адно, і другое ввогуле вельмі шыкоўнае, і нечаканае, і арыгінальнае, што варта і паслухаць, і паглядзець, але па парадку. Чаму вырашылі ўзяць Караткевіча? Ну, таму што гэта моя любімая кніга. Па-першае, ну, увогуле ўсяго жыцця, мне здаецца, тут трэба дадаткова падзякаваць стармольцу, бо іх ужо колькі гадоў, 20, вось гэта шыкоўная аўдыёспектакль па ладдзе роспачы. Я столькі разоў яго слухала са студэнцтва, напэўна, разоў 1000. І чытала я ладдзю роспачы разоў 100, напэўна, менш, чым слухала. Гэта, мне здаецца, з усёй класічнай беларускай літаратуры, гэта пры ўсёй гэтай назве ладдзя роспачы, гэта адзіны жыццесцвярджальны твор. Па-сапраўднаму жыццесцвярджальны. Здаецца, так сумна, смерць, падземны свет, але весела. Памятаеш, як яны вёсламі стукалі у столю, каб рагачоўцы выпілі за іх. Ну, вось гэта як мы, Дымна Лотва і Hangover in Minsk. Як плывем, то Дымна Лотва, а калі стукаем, каб за нас выпілі, то Hangover in Minsk. Евген, я так разумею, што музычная частка на тваім сумленні. Ну, як заўсёды. Расказвай, як была праца. Та не ведаю, ну як заўсёды. Ну, увогуле, як гэта у вас так працуе? Ну вот Кацярына даўно ўжо прыхільніца, фанатка і гэтага твора, і Караткевіча, і увогуле ўсяго гэта. І яна кажа: так, ты ж знаеш, што я фанатка ладдзі роспачы, давай што-нибудь пішы. І ты такі... Не, ён напісаў ось столькі. Я напісаў трэк. Ну, ось, маем трэк. Аддаю ног, така, ну, гэта будзе па ладдзі роспачы. Насамрэч, ён піша да халеры, записывае дэмак да халеры. Я не ўпэўненая, што мяне ўсё ў адным месцы ляжыць. Я бывае у ванне люблю слухаць. Напрыклад, легче у нас ванна нармальная дома, насыпаць солі якось такой ароматычнай, паставіць нейкія дэмкі, ляжаць, чыліся, думаць, я яшчэ магу спяваць у ванне. Гэта будзе то, гэта будзе сё. Пра ладдзю роспачы, я думаю, гадамі, дзесяцігоддзямі, ну вось нарэшце дашлі рукі. І дайшлі яны менавіта таму, што Аарон Стейнторп пагадзіўся з намі заспяваць, таму што у нас все пачалося з такога жарта, што калі Аарон заспявае як Харон, то ён будзе Хаарон. Мы разам з хлопцамі пілі піва ў нас дома, і нешта нас так разнесло з гэтага Хаарона. Але мы як разглядзелі, па-моему... З хлопцамі з якімі? Са сваімі? Ну, з Евгенам і з Мікітам. Ну, а то я ўжо падумаў, можа быць, з Хааронам ужо пілі разам, і тут... Ці з хлопцамі яго гурта? Не, з хлопцамі яго гурта мінулага мы пілі ў 2023 годзе, ён тады недзе схаваўся, мы ігралі на адным фестывалі, а вось хлопцы, у гітарыста Эндрю я падпісвала нейкі кантракт на спіне. Я спачатку падпісала, потым пабачыла, хто гэта.
сам Эндрю. Потым з іх рытм-секцыі мы пілі п'яную вішню. Таму што п'яная вішня Connecting People, я тады на фестываль узяла, по-моему, 2 літры ці 3 літры, карацей, памятаю, што было 2 бутэлькі такіх вялікіх п'янай вішні, і гэта была нагода для ўсіх знаёмстваў, асабліва на бэкстейджы. Ты просто падходзіш да якойсь асобы, якой хочаш, і кажаш, Вішню будзеш? do you want any special Ukrainian traditional liquor? І ўсё. Пілі амаль усе, некаторыя баяліся, што Ukrainian гэта будзе 40 градусаў. Кажаш, не, спакойна, гэта 20. І тады гэтую вішню, ну, проста усе, і паўсюль. Я тады яшчэ ў першы дзень фестываля, аля вогнішча згубіла бутэльку, і нейкі вельмі адказны немец яе мне наступны дзень не выпіў, а прынёс. Карацей, з хлопцамі мы пілі з усімі, амаль, акрамя самого Арона, чакаем гэтага года. А як ввогуле вырашылі, чаму да яго звяртацца, як это адбывалася і чаму менавіта ён? Ну вось так, я кажу, пачалося з жарта. Мы глядзелі якраз іх канцэрт на ютубе, пілі піва, ха-ха-ха-ха, а вось бы там ён заспяваў як Аарон, была б у нас такая ладдзя роспачы ці не. Гэта здавалася чымсьці абсалютна нерэальным. Ёсць адзін у аднаго ў фрэндах на Фейсбуцы, але каго там толькі няма. І разумееш, што гэта нічога не значыць, але ён калісьці мне пісаў у асабістае, што яму спадабаўся мой відос. Гэта было наконт Hangover in Minsk, і я думала, што яму старонку зламалі. З раніцы я бачу ад яго паведамлення і думаю, што такое? І, напэўна, зламалі, зараз будуць прасіць грошы. Я адказваю, you broke your page, а ён кажа, не, я учора просто віно піў і сядзеў, глядзеў рылсы. Я так, ага, і мне спадабаўся твой відос. Я думала, што гэтага дастатня, каб пачаць нейкі дыялог. Ніфіга, таму што ён сам, калі хоча напісаць, ён напіша у соцсетках, але ён ніколі не адказвае, таму што ён вялікая зорка, і яму пішуць усе. Таму ён просто не перавярае, хто яму што піша. Але ў нас ёсць агульны сябр, і тады, які яго ведае ўжо шмат гадоў, і я неяк потым пасля яшчэ аднаго, здаецца, піва напісала, яму запытала, як ты думаеш, ці гэта магчыма? Я бачу, што нейкія фіты ён у жыцці там перыядычна робіць. Ён сказаў, так. Мы падумалі, яшчэ пабаяліся, падумалі, папрасілі у агульнага сябра асабісты мэйл, і нарэшце звязаліся, ён сказаў так, я потым бегала вось так вось. Таму што гэта мой любімы спявак мужчынскага полу, ну, усяго, напэўна, майго жыцця. І гэта Слухай, я не зразумеў, я калі чытаў твае допісы у трэці, здаецца, ці дзе-то ў іншым, ці ў інстаграме, не памят, неважна, але такое у мяне было такое адчуванне, што вы спачатку там выбралі нейкага аднаго, там напісалі, ён пагадзіўся, потым адмовіўся, што гэта было там? Не, гэта было наконт іншага трэку, які будзе наступным сінглам, а там сапраўды мы дамаўляліся з адным украінскім вакалістам, яшчэ калісьці на фестывале, пасля фестываля на агульнай афтыпаці, і праз год я яму уже прыйшла з гатовым трэкам, і ён адмовіўся. І я разгубілася, таму што я ўжо думала менавіта пад яго пісаць партыю, але ўсё скончылася там добра, мы знайшлі іншага украінскага вакаліста. Можа, нават лепей? Не буду, не хочу. Ну, таму што ён пагадзіўся? Не хочу параўноўваць, там недзе, там то крыху і розныя тэхнікі, і такія самыя тэхнікі. Так, ён пагадзіўся. Ён выявіўся даступным, і мы пасябравалі, бо гэта сябр, не, гэта вакаліст гурта нашай сяброўкі, вялікай такой добрай. І ўсё скончылася цудоўна. Ён там дапамог і з тэкстам з украінскую там крышечку. Але давайте вернемся до Аарона, тому что вы заінтрыгавалі тым, что пэўную частку тэкста ён спявае па-беларуску і адмысловыя курсы браў по беларускаму вымаўленню. Так, я яго пытаю, а можа ёсць хоць маленечкі шанец, што ты пагадзішся заспяваць хоць пару словаў на беларускай мове. Я яму расказвала пра стан беларускай мове, што яна у стане амаль выміраючай мовы, што у нас у краіне гэтую мову прыніжаюць, што закрываюць беларускамоўныя школы, што гэта важна для нас.
Он сказаў так, але я баюся, што людзі будуць смяяцца з майго акцэнту. Я думаю, калі шчыра з нашым беларускім комплексам меншавартасці, калі хтосьці там з іншай краіны штосьці там кажа пра Беларусь, мы ўсе адразу вось так бежым, я думаю, хто будзе смяяцца. Але сапраўды лепей, каб акцэнту не было. Я просто ему записывала видос, такі доўгі і падрабязны, дзе рассказывала спачатку пра асобныя гукі, як іх вымаўляецца, напрыклад, беларуская цвёрдая ч, і у яго гэта ж самае цяжкое, у яго атрымалася, там ён рабіў некалькі дубляў, атрымалася, можа. І потым пра вымаўленне словаў канкрэтных, і ўжо яму медленно праспявала вось цэлую фразу, каб з націскамі ўсё было окей. Ну і проста ён жа паэт, ён жа вялікі знаўца розных у ангельскай мове, стараангельскай мовы, дыялектаў ангельскай мовы, ён цікавіцца мовамі, цікавіцца рознымі вымаўленнямі, дыялектамі, акцэнтамі. Таму ён маладзец, ён гэта ўсё паслухаў, паглядзеў, заспяваў, вось, можна працаваць. Евген, расскажи хоть ты что-нибудь, а то вот перахапила инициативу, не дае слова сказать не то, что тебе, мне. Да, не кажите. Яе часткі было. Но калі з Ааронам і з тэхнічнай стараны, то было цікава, ён працуе па-іншаму, ён працуе не так, як я працую. Але я запытаў Аарона, ён там запісаў одну дорожку, а я заўсёды 3 раблю, каб была одна по цэнтру і 2 лева-права. Ён запісаў одну, я такой, Аарон, можа, там яшчэ? Такой, окей. Запісаў яшчэ, але не зразумеў, што нам трэба 3 дорожкі. Запісаў 2. Такая, і яшчэ одну. Такой, окей. Заклупали майго трохі, да. Крышечку. Яшчэ, спявай, душа моя. Sing for me, my angel of music. Слухай, зразумела, што калі ўсё-таки гэта ладдзя роспачы, калі гэта там Харон, перавозчык, то это падземная рака, гэта ўсё. Як шукалі, як знаходзілі, як увогуле быў працэс, сцэнар хто пісаў для кліпа? Нокт. Хто яшчэ? А лакацыю нават не шукалі, яна сама нас знайшла некалькі год таму. Не тое каб, просто у нас ёсць вельмі добры сябр, спачатку быў фан, цяпер уже сябр гурта, Алек, ён паляк, ён з Тарновскіх гур, Тарновскіх. І ён ўсё хацеў нам паказваць всякие цікавыя месцы свайго мястэчка. Ён нас вазіў вось у шахту гады 2-3 таму. І потым мы вельмі... я з дзяцінства просто мару пра ўсе гэтыя пячоры, пра ўсё гэта падземны свет. Чытала ў дзяцінстве гэтае вось што там пра 7 падземных каралёў. Хто чытаў, там яны ж плывуць па падземнай рацэ, плюс ладдзю роспачы хочацца. І вось мы пасля аднаго канцэрта, там 2-3 гады таму, мы ганялі ў гэтую шахту, лодкі. Нас просто казаць, што там будзе падземная рака і лодкі, мы у любым стане, як выявілася, паляцім, пабяжым, а потым на мінулае купалле мы просто пабачылі, што у нас блізка ад гэтэля яшчэ нейкая падземная рака, і мы туды таксама з бадуна папёрліся. І таксама там плавалі, там афігенна прыгожа. І мне вось у мінулым годзе, што мяне і ў першы, асабліва ў другі раз раздражняла, што ты плывеш з турыстамі, і там экскурсавод, бла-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 бла, а там такі від, такая акустыка, такая прыгажосць, так хочацца памедытаваць, можа паплыць у цішыні. А ён расказвае пра гісторыю гэтых мясцін, што яны там рабілі гэтыя рудакопы. І я думаю, ці паплыць тут у цішы, я б хацела тут заспяваць. Але ж я буду перашкаджаць усім, як бы так гэта зрабіць. Можна заткнуць экскурсавода і даць сцэну мне. Але гэта таксама выяўлялася нерэальным абсалютна. Чакай, вот у той момант 2 гады таму умоўныя, вот калі ты плыла і думала, ладдзі роспачы яшчэ не было песні. Што ты хацела, што вот ты хацела заспяваць? Я насамрэч думкі пра гэтую песню ўжо былі, у нас мы ж медленно працуем. І інструментал ўжо быў. Я розныя трэкі нашы спрабавала заспяваць, але ж там нельга, бо там людзі і ўсё такое.
Але круто, я памятаю штосьці там гэта не я, ніхто не бачыў, я чакаю акустыку. Ну там прыгожа. Я так хацела, каб усе гэтыя людзі свалілі, і каб мы самі там засталіся і ганялі на гэтыя лодцы. Як атрымалася дамовіцца, вот, каб вам ужо самім адным на лод здымкі арганізаваць? А то арганізаваў Алік, якраз наш сябр. Просто напісаў, ці пазваніў ім, не ведаю. Алік, мне здаецца, куды заўгодна амаль што пралезе. Вось ён умее дамаўляцца, ён там расказваў, якія мы артысты, якія мы зоркі, якія ў нас тут зорка, якая Арон зорка, там колькі гадоў, гэта ўсё вось та-та-та-та-та. Ён умее, язык у яго падвешаны, во. Слухай, дарэчы, вот я зрабіў памылку, калі спачатку пісаў анонс да гэтай нашага стрыма про тое, што ў здымках кліпа Аарон таксама браў удзел, а ён не браў, а яму прапаноўвалі? Так. На жаль, не атрымалася, каб сутыкнуць нашыя графікі, я ўжо дофіга канцэртаў, у нас таксама не так шмат часу, мы дамаўляліся на канкрэтны вікенд, калі ўсе маглі. Гэта вельмі цяжка зараз знайсці, каб столькі людзей сабраць у адным месцы і з усімі дамовіцца, гэта трындзец. Ён там нешта згубіў наш мэйл, потым вылез, карацей. Не атрымалася, потым мы зараз з ім спісваліся і вырашылі, што гэта добра, таму што я яму показала відос з ходніка нізкага, там ёсць такая частка шахты, яна прыкладна, вось такой вышыні. Напісана же метр 10, метр 10, метр 20, і доўга трэба ісці, а Аарон, ён дафіга высокі, і ён яму ўжо не 20 гадоў, і калі ў нас маладыя людзі пасля гэтага ходніка нізкага, мы трындзец. У нас самы высокі, по-моему, был Алік, ён 10 метр 85. І у яго спіне трындзец, а Аарон вышэй. То добра, што паламалі бы зорку. Але мы з ім дамовіліся, што калі ён будзе граць, калі ў іх будзе нейкі канцэрт у Катавіцах, калі у нас сыдуцца графікі, мы яго туды адмыслова звозім. Бо адзін раз прайсці па ходніку нізкаму без касцюмаў, без брахла, гэта окей. А мы на здымках, мы здымалі ў шахце 5 гадзін, мы туды-сюды ганялі па гэтаму ходніку, а потым яшчэ другі дзень на лодках здымалі. Гэта трэба здароўя. І на лодкі гэта трэба спускацца колькі 15 этажэй маленькіх. 22. Карацей, паверх, ён як бы з мяне ростам, і вось такіх колькі 22, трэба спусціцца, калі хочаш у туалет, то падняцца і потым спусціцца. Карацей, коленачкі, нашы спіны, пазваночнікі, гэта трэба да сялоў несці. Тым не менш, вынік вельмі годны. Не сакрэт вот маім гасцям, што я как бы прыхільнік троху не такой музыкі, што вот Ногт пастаянна мяне падкалывала, а хацеў іншае слово сказаць з гэтай нагоды. Вот. Але зараз змірылася, і мы просто как бы вельмі добра ставімся адзін да аднаго, да трох, да ўсіх, таму што я вельмі паважаю іх працу, і тое, што яны зрабілі, я паслухаў, паглядзеў з вялікім задавальненнем. Чаго і вам жадаю, мы не можам паставіць зараз гэта відэо падчас гэтага стрыма, яно залітае дымнай лотвай на YouTube, на свой YouTube. Калі мы іх YouTube пусцім у нашым YouTube, то YouTube заблакуе наш стрым, і таму вот бачыце, такая нестыковачка, трэба было арыгінал перакачаць, пераскінуць, каб заліць нам. Мы бы вот так вот нешта, але у вас ёсць магчымасць зайсці на YouTube дымнай лотвы і паглядзець гэта там. А тое, што гэта годны матэрыял, гэта кажу не толькі я вам, наколькі я разумею, зацанілі гэта і на вашыя слухачы, якія галасуюць зараз на Metal Hammer. Блин, офігеть, мы адзін раз запосцілі гэтую лінку, по-моему, што там можна прагаласаваць за песню тыдня. Хто галасуе, хто гэтыя людзі? Не я. Ладно, я прагаласавала, каб паглядзець результаты. Але нават заўтра закрыецца галасаванне, пакуль што мы першыя на заўтра. Я чытала 26-го, а сёння не 26-го. Ну, окей. Ну, карацей, ніфіга сабе. Карацей кажучы, хто хоча, паглядзеўшы перад гэтым, безумоўна, прагаласаваць за песню тыдня на Metal Hammer, то вы можете гэта зрабіць, аддаўшы свой голас за песню «Ладдзя роспачы». Гэта Metal Hammer як з цепі сарваліся. Уже публікаваў, окей, гэтая галасавалка на брытанскім, добра. Нямецкі апублікаваў. Італьянскі.
А польскі здох у мінулым годзе, і таму не апублікаваў. Ён перад гэтым апублікаваў, і вот чым скончылася, Яны да? спецыяльна здохлі, каб нас не публікаваць. Я ўсё ведаю. Ну, такім чынам, бачце, яно таго вартае. Так, ну што, так, што тут нам пішуць? Шкада, што няма беларускіх песень жорстка скіраваных супраць расійскай экспансіі, як украінскіх, напрыклад, Орест Люты. Ці не плануеце нешта такое? Гэта ніша вольная. Ты таксама такая лютая такая дзеўка, вот могла бы, не? Бусамое трохі. Дарэчы, будзе. Хаця я вось вельмі люблю украінскі гурт Surface Tension. У іх там ёсць цудоўны хіт «Мы вас всіх вб'ем». Ось, калі можна паслухаць на добрай паці з сябрамі. Можна лічыць, што бусамое. Так, у нас з наступнага альбома будзе. Ну. Пісьмо з-пад шыбеніцы Каліноўскага лічыцца? Конечно. Тэксту. Ну вось, мы яго пераклалі на мову бальбута і зрабілі з гэтым песню. Троху у іншым стылі, конечно, чым Орест Люты, але тым не менш, вот как бы унёсак пэўны робіцца. Чаму сёлета Дымна Лотва паехалі на фэст Зобенс ун Лемес без Goods Tower? Як далі радуй на замене шведскаму гурту? О, было цікава. Чаму без Godstower? Ну, зразумела. Пытанне да Godstower. Ну, да Godstower ці да арганізатара, ну, дакладна не да нас. А з Oktobertide, ну так, было цікава. Не ведаю, што ў них там здарылася, там з бубначом нешта. Я чула, што ў кагосьці дзіця захварэла. Окей. Ну, хлопцы не далетелі да Латвіі, да Зобенсун Лемес, і Валдіс, ну, просто, ну, запрапанаваў нам заграць. Ну, ён так казаў, што мы яго апошняя надзея. А можа, калі там атрымаецца, не ведаю, ці хаціце. Ну, мы там трохі... А мы збіралі грошы на новы кліп. Ну, окей, будзе складана, але, ну... То бок яго песні, яго праграму вы каб зайгралі? Не, каб сваю праграму просто, ну, вось выпаў адзін гурт. Трэба замяніць... А мы-то два гурты ў адным, бо у нас адзін склад на Hangover in Мінскі на Дымна Лотва, як бы музыкі ёсць аднаго гурта, а для другого гурта не хапае толькі касцюмаў і інструментаў. Ну, інструменты, ну, не праблема. Арганізатар, ну... На касцюму крышачку забілі. Ну, касцюмы без касцюмаў. Ну, нейкая пані з лагеру рэканструктараў мне дала сваю бялізну. Але фізічна то было складана. Асабліва было складана, калі у цябе 20 хвілін, каб памяняць струны, перамалявацца, пераапрануцца, а там стаіць Петр, які бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Chcesz piwka? Chcesz бімберка? Мам бімберак. Это наши знайомыя з яшчэ аднаго гурта, а у цябе 20 хвілін, калі ты сышоў са сцэны, табе трэба... Ну і фізічна складана, асабліва для Боціна, які заграў, ну, 3 канцэрты за дзень. Свой з іншым там гуртом і 2 з намі. То... Ну да. Як піша Вожык Патрыёт, будзе складана, але ж мы беларусы. Вожык, з днём нараджэння! Ага. Вот адкуль вы ведаеце? А дзеці Вожыка у нас на альбоме спяваюць. Нішто сабе. Цесны свет. Вожык, якога падазраюць у тым, што ён насамрэч нейкі альбо агент, альбо пазаштатны карэспандэнт Еўрарадыё, таму што пастаянна піша каментары. Бач, з аднаго боку, з другого боку дзеці яго на альбоме ў Дымнай Лотвы спяваюць. А Дымна Лотва зараз у эфіры Еўрарадыё. Усё, как бы, адно да аднаго. Што гэта такое, вот расказвай? Тест-пресс. Давай покажу. Просто тест-пресс. Это просто з фабрыкі робяць такія вінілы тэставыя, каб мы маглі адслухаць. Ну, то бок гэта... Куды паказваць? Напісана, што Дымна Лотва, вось. Ну, і далі. Гэта новы альбом. Так, гэта новы альбом, нам трэба гэта адслухаць. Сказаць, што ўсё окей. І... У нас няма паціфона. Але мы адслухаем. Ну, я таксама здзівіўся, калі ты напісала: «Гэй, у каго там ёсць паслухаць на чым плытку?» Ну, блин. Ну, там ужо... Я збіраю, а вось каб іх слухаць, ну, гэта ўжо інше. Там ужо ад лейбла адслухалі, нам толькі так фармальна паслухаць. Можа, ён дрэнна адслухаў. Трэба ўсё кантраляваць. Ну, давайте тады раскажыце, што за новы альбом.
Ты пачакай, вот давай, ён выйдзе праз 1,5 месяцы, ты нас зноў пазавеш. Ты нам тут уже хвалішся, показываешь плыт. Гэта. А так можем размаўлялі про кліп. У нас у нас быў яшчэ кліп перад гэтым. Я ведаю, что вы ездили, ці яшчэ ездили уже на здымкі. Ездили. Ой, господяю, я пердоле, як мы гэта перажылі, я не ведаю. Я толькі сёння нормально паспала першы раз. Я тоже. Таму што здохнуць можна. Нафіг такія прыгоды. Які мы здымалі. У гарах. Нафіг гэтыя горы. А вось у каго няма мазгоў? Хто адразу бачна беларусы? У Беларусі няма гор і няма эксперыенсу, няма досведу хадзіць у горы. Вось нармальныя людзі ідуць хаця б... У меня есть трекинговые ботинки, я в их зимой хожу в жабку. А на гору я полезла в сандалях и у сукенцы до подлоги. Хто потым на срацы з гэтай гары, з мокрай гары, на гэтай сукенцы ехаў? Ну, карацей, была навальніца, і... Спачатку плюс 32? Спачатку там, так, плюс 32, потым навальніца, і вось мы залезлі на гару. Не ведаю, які там склон, но страшно, ну, можа, так, там 70 градусаў. Без дорогі, без ніфіга. Без дорогі, просто там за дрэвы. І залезлі, было окей, яшчэ навальніцы не было. Мы залезлі, выставілі сцену, і все. Ну, такія невялікія. Мы залезлі, мокра, слізка, але залезлі. І, можа, праз 5-10 хвілін пачалася навальніца страшная. А мы толькі пачалі, мы вось выставілі сцэну, думаем, ну хаця б, окей, уже пофіг, ну мы сюды лезлі, мы сюды пёрліся, там больш за гадзіну по гэтым буеракам. А можа і гадзіну. Іх поймі, дзе не, ад буса, ой, страшна, так пёрліся, ну запёрліся ж. Зараз будзем, там называецца место Дыябэльскі косцёл. Окей, ну залезлі, зараз паставім, так з якога боку здымаць, выставілі, сталі на месца. Дрон взлетае, пачынаецца ветер, навальніца, ловім дрон, каб не разбіць. І мы там, напэўна, знялі, можа, секунд 30. Я спадзяюсь, пры тым, гэта секунд 30 мы з дзяўчатамі разбіраліся, у які бок увогуле стаць. Я не ведаю, гэта трындзец. Ну, гэта толькі адзін эпізод з 4 дзён гэтых прыгодаў. Ну... Таму што запёрціся на самы край Польшчы, вытраціць $500 толькі на даезд групы з 8 чалавек. Каб што? Ну, 30 секунд відэо сняць. Не, ну там знялі нармальна. Не, ну мы па дарозе там нейкія камушкі знайшлі добра, але нам трэба была гара. Мы залезлі на гару. Будзе хаця б вокладка, у нас ёсць фотка адтуль. Ну, бачиш, ужо не дарма. А як злезці по такой 70, калі, ведаеш, это сандаль, яны размоклі, яны вось так вакол ногі ходзяць. Я думала, што мне там пальцы адарве. Балюча, трындзец балюча, а потым зранку трэба ўставаць. У нас ізноў ехаць здымаць, таму што мы нанялі бус, сабралі народ, вось прыехалі ў гэты рудаўскі парк краеабразовы, гэта зусім вось там да Чэхіі, да Нямецчыны, ад Вроцлава 2 гадзіны яшчэ ехаць машыны. Мы паехалі ў пятніцу, была страшэнная навальніца, бура, ў Чэхіі ўвогуле цэлы фестываль змыла, знесла. Ці перад гэтым была аварыя ва Вроцлаве там на ЖД шляху. Окей. Думаем, ну, суботу паздымаем, нормально будзе, субота. Прыйшлі, расставіліся, троху знялі. Зараз будзе навальніца. Едзем, паесці штосьці ў горад, пасля навальніцы вярнемся. Сядзім, навальніца. Паехалі зноў, полезлі, палазілі, зноў. Туды-сюды ганяеш, ну, хаця б у нядзелю мы штосьці дазнялі, а тут уже на поцяг трэба. І ў панядзелак яшчэ ноччу даздымалі сцэну. Ну, я думаю, что по выніку павінен атрымацца годны матэрыял. Это все купальня. Здымалі на астранамічнае купальне ўсё. Гэта у нас былі купальскія рытуалы і прыгоды. Евген не задавай. Не, я глядзеў, што атрымалася там трохі кадраў. Я не глядзеў. Будзе файна. Ну, чарговая будзе песня для галасавалкі на Metal Hammer. Часткова украінскую. Тым больш.
Добра, давайте зараз апошні блок нашай сустрэчы паговорым ввогуле пра ваши канцэрты, гастролі, туры. Што цікавага? А што цікавага? Так, у Фестывалі. кастрычніку будзе зараз лета, сезон, фестывалі, ганяем. Таму складана вельмі было знайсці час для кліпу. Таму мы тут такія ўсе задолбаныя, таму што ўсе па фестывалях. Зараз фестывалі, пара рэпетыцый, рэліз альбома, потым альбом-рэліз шоу эксклюзіўнае ў Пячоры Бальве. Потым яшчэ, а восенню тур Hangover in Minsk, запіс новага альбому Hangover in Minsk, але да восені трэба яшчэ дажыць. Угу. Таму што гэтае лета будзе складана. Хаця, ну як, у нас, у прынцыпе, звычайна на адзін вікенд, адзін фестываль. У нас толькі адзін ёсць такі вікенд, калі у нас 2 фестывалі ў розных краінах. У прынцыпе, гэта нармальна. Трэба прывыкаць, каб у наступным годзе было больш. Трэба вучыцца зарабляць грошы, бо калі мы праз год ці 2 нашага драмера не забярэм з працы, у яго цяжкая фізічная праца, ён здохне. Угу. Ёсць магчымасць ўсё ж такі музыкай зарабляць. Все ж кажуць, там вот на захадзе, там вот музыкай можна спакойна жыць з гэтага. З іншага боку я чую, што ну не ўсё так проста і на захадзе. Ну, зараз усё, што мы зарабляем з музыкі, мы пускаем, ну, зноў у музыку, і ўсё, што мы зарабляем яшчэ са звычайнай працы, мы таксама пуляем у музыку. І зараз гэтым трэцім кліпам, на які я нават не прадумала бюджэт, думала, ай, фігня, прыедзем у горы, ўсё прыгожа, касцюмы пашыю, ну, шыю сама, як заўсёды, ўсе сябры. Ніфіга, мы зараз на апошні кліп вытрацілі нахер усё. Вось просто ўсё, я потым пайшла, мы прыехалі са здымак, я пайшла ў Жабку купіць сабе піва, і у меня была адмова на картцы. Хаця не, у нас яшчэ некія фунты, стэрлінгі, некія чэшскія грошы. Трэба вось падсабраць гэтае брахло, некія румынскія грошы яшчэ ляжаць, і пайсці ў некі вялікі абменнік, усё намяняць і купіць паесці, таму што мы тупа ўсё да зарплаты зараз вытрацілі. Ось так. І не шкадуем. Мы так стаміліся, мы уже вырашылі нічога не лічыць, окей, трэба каманду карміць, ідзем, кормім каманду. Трэба тут заплаціць, плацім, потым неяк разбярэмся, у нас зараз так усё ідзе, так, трэба тут заплаціць, тут, так, все, пофіг, просто плацім, просто нахер плацім. Потым разбярэмся, ці мы здохнем, ці, можа, калісьці будзе нейкая аддача, ці як, ну, вось зараз дакладна ёсць мэта забраць, пачаць неяк зарабляць, каб забраць Боціна з працы. Ён не так шмат зарабляе, ён працуе сваршчыкам, і вось зараз у такую спёку, плюс там 32, плюс 35, яшчэ ў гэтым касцюме, яшчэ варыць гэтыя масты. Это, канешне, вельмі тру, ён сапраўдны металіст, ён працуе з металам проста кожны дзень, але ўсё ж такі трэба паберагчы яго здароўе для некалькіх гуртоў. Я думаю, што ну, ён не зажраты мінскі айцішнік, ён сціплы польскі сваршчык, што можа праз год-два мы зможам зарабляць так, каб ён на працу не хадзіў. А пра сябе падумаем пазней. Тым не менш, калі казаць, вот, я ж глядзеў, вы любіце і любіце і практыкуеце вось менавіта гэта, калі падцягваць, ну, нейкія калабы, як это называецца, да, вот зараз с Ааронам, с Леслі разам рабілі штосьці. Наколькі ёсць апроч вашых гуртоў, апроч там вот звычайных фестываляў, можа быць, нейкія такія супольныя праекты? Некія задумы пра тое, што каго з кімсьці яшчэ што-небудзь такое замуціць сумеснае? Задумаў заўсёды дафіга. З кімсьці пазнаёмішся на фестывалі, думаеш, вось зараз мы знаёміліся з ДСГ гуртом Дольхемсгард з Норвегіі. У іх драмер француз. І учора ён мне запрасіў спяваць для яго пра сольнага праекта. Я сказала, так, праз 3 месяцы мне пішы, я ўся твая, толькі не зараз, бо я зараз. Вось, гэта нармальна, натуральна. Хаця ў мяне ў гэтым, напэўна, у гэтым і ў мінулым годзе упершыню было такое, што я адмовілася ад калабарацыі, адмовілася ад 2 калабарацый, які ўжо над якімі была ўжо распачатая праца. То есть я як запрошаная вакалістка. Вось, неяк... Мне здаецца, не заўсёды гэта так проста. Мы намагаемся
зрабіць так, каб для людзей, якіх мы запрашаем, каб усё было максімальна проста. Заўсёды аплачваем там усё, што просяць. Аплаціць студыю, я записываю дэма, расказваю, што як праспяваць. У мяне заўсёды ёсць схема такая, што я табе запишу сваім голасам партыю, раскажу, якім тваім голасам гэта пераспяваць, але калі ты хочаш штосьці памяняць, мы заўсёды за. А калі тебе ляніва штосьці мяняць і ці няма думкі, няма часу, просто праспявай як я. Але гэта мы кожны раз шукаем, як зрабіць лепш для запрошанай зоркі, для запрошанай персоны. Рэкамендую ўсім, хто будзе мяне запрашаць, таксама пра гэта, бляха, падумаць. Таму што калі да цябе прыходзяць, кажуць, так, заспявай ось тут, не ведаю што, напішы тэкст, не ведаю які, вось тут, карацей, з дэм калегі накрывае, потым ты запішаш, мы пасля цябе пераробім, а яшчэ пасля таго, я кажу, што рабіць, ты кажаш, што скажем, што рабіць трэба так, а потым, калі ты запішаш за свае грошы, мы перадумаем, што трэба было запісваць зусім іншы вакал, давай ты зноў сходзіш. І у мяне вось у мінулым годзе была такая пара калаб, і я думаю, што зараз трэба адпачываць з гэтых сумесных праектаў. Але здаецца, што вось наша, я сёння думала, пакуль да цябе ехала, што наша калабарацыя з Ааронам, можа быць, я памыляюсь, але я не ўспомніла ніводнай больш громкай калабарацыі ў беларускай музыцы з якімсь замежнымі зоркамі. Давайте подумаем, хто быў круцей. По-моему, мы самыя крутыя зараз. Ну, Я памятаю, не было камсвіт з вакалістам гурта Мінск, канадскага ці штатаўскага. Але гэта меншыя зоркі. меншыя зоркі, ну. Карацей, вось... Не, ну, можа, не ў метале там... У метале я дакладна нікога не вспомніла, а пра не-метал мы можам просто не ведаць. Але ў метале дакладна і вось, можам, і такі чалавек можа адазвацца, і нават у яго чэлюсць нармальна зроблена, каб заспяваць па-беларуску. Таму людзі, калі ён змог заспяваць па-беларуску, вы ўсе можаце заспяваць па-беларуску. А тым больш чытаць і гаварыць по-беларуску. Ну і на завяршэнне ізноў жа такі пытанне ад вожыка патрыёта. Ну, відаць, з намёкам, каб дзяцей яго ізноўку далучылі да супрацы. Раней была папулярная міксаваць метал і класічную музыку. Не было думак штосьці такое зладзіць? Не, трохі не наша. А ў сэнсе, а шо? А шо? Класічны вакал у зорах ёсць спецыяльна, у двух песнях ёсць, я спецыяльна трэніравалася. А твои всякие там медныя... Я разумею, што вожык больш пра неокласічны там метал, а не пра такое. Ну, трохі элементаў, ну окей, у нас ёсць. Класічную музыку, сімфанічны аркестр дадаць. А можа быць, вон, з Вольгай Падгайскай з Карэтасам скалабіцеся, яна на аргане, а вы там што-нибудь. Можа быць. Дарэчы, думалі пра арган, але ж мы ў тым годзе рабілі акустычны сет са скрыпкамі двума і з віяланчэллю. Шо? Не лічыцца? Ну, для мяне лічыцца, а з вожыкам вы там разбіроцесь. Ідзі паглядзі на Ютубе, так яго якраз ніхто не глядзіць. Чаго сядзіш? Ідзі паглядзі, ну, з дзецьмі разам. Там усё прыстойна, культурна. Нават мама нашага драмера і мэр Паскавіц гэта глядзелі ўжывую. І ўсім спадабалася. Ну што ж, па-першае, значыцца, скіроўваю вас усіх да Metal Hammer. Пачытайце, калі знойдзеце, дзе там ён. Я сама не чытала. Не это самае. Не расказвай. Я чытаў. Усе, о, бач, Евген чытаў і... Так, нормально там? 70... Недзе я згубіў. Карацей кажучы, я вам уже показываў, захочаце, знойдзеце. У любым выпадку можете зайсці і прагаласаваць за песню «Ладдзя роспачы». Першае. Чакаем, значыцца, потым другога кліпа. Трэцяга. Ну, в сэнсе, другі, пра які мы гаварылі сёння. З-за якога ледзь не скруціла ногі сабе ногт. Ну і чакаем ужо паўнавартаснага альбома. Ну, в сэнсе маецца на ўвазе ўжо ўсё там выдадзена, вокладку. 7 жніўня, калі хтось з беларусаў збіраецца на фестываль Brutal Assault, то якраз такі ў пятніцу фестывальную Brutal Assault будзе выхад альбома, і мы там ладзім альбом-рэліз паці ля польскага дыстра, будзем з усімі жадаючымі піць што? Піва і сідар. Я думаў, скажаш п'яну вішню. А туды ж, ну, мы не прынесем, гэта ж там купляць можна толькі на месцы. Мы там не граем, мы там просто едем тусить. Назва альбома якая? Вырай. Вырай. Вот. Ну что ж,
Дзякуй вялікі. Дымна Лотва, пры тое, чым можна ганарыцца у беларускай музыцы, ну, конечно, не толькі, але тым не менш ніхто такое яшчэ калабы не зрабіў, як яны з такой сусветнай зоркай. Спадзяюся, яшчэ зробяць, што гэта нейкі такі А можа і мы крок зробім. далей і будзем расці, і вся наша музыка і метал беларускі, і не метал будзе так і вядомая па ўсім свеце, а потым наша купальня будзе вядомая па ўсім свеце, як дзень святого Патрыка, і мы будзем назіраць, як у розных краінах, напрыклад, Афрыцы, мясцовыя людзі у вяночках лезуць у раку. Ну, дарэчы, гэта вот тое самае, пра што у тым ліку Ноктара гаварыла у нас у размове падчас пошуку і фармулявання нацыянальнай ідэі. Дакладна. Так што можете зайсці у архіў Ідэя X, паглядзець нашу размову, дзе Кацярына вельмі добра разважае у тым ліку пра тое, як нам зрабіць, каб наша купальня стала нават не менш, а можа і больш вядомая, чым дзень святого Патрыка. Дзякуй вялікі. Яшчэ раз. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Вечна.